Доброго ранку. Салют усім! Радий вітати вас у нашем доброранку. Кася, ти чому не вітаєшся? І що ти увогуле робиш? Не чіпи ти, Лесик! Хіба не бачиш? Я вибираю. Ой, пробачте, коли ласка. Доброго ранку. Я рихтувалася до зустрічі з глядачами, але трошки не поспіла. Хотіла бути самим пригожим обручом, але... А хочеш, ми тобі допоможемо? А давайте. А бери жовтий, це мій любимий колір. А мне червоний більш подобається, бо це мой любимий колір. А мені червоний, жовтий і увогуле. Чому нам усім подобаються різні кольори? Лесик, ти ж у нас розумник. Може, ти ведаєш? На самой справі я гэтай темой сапраўды цікавіўся. І на твоє питання, Кася, у мяне ёсць адказ. Дзіўна, чаму мне больш за ўсе колеры падабаецца жоўты? Можа, гэта таму, што я люблю цеплыню і сонейка? Правильная думка, Глеб. Ёсць вялікая колькасць умоў, якія ўплываюць на тое, які колер мы выбіраем. Часцей за ўсё гэта наш жыццёвы вопыт. У мяне яшчэ не вельмі шмат жыццёвага вопыту, але мой любімы колер зялёны. Так, Кася, мы хоць яшчэ і дзеці, але ў нас ужо ёсць нейкія ўспаміны. Напрыклад, зялёны колер можа значыць, што ты вельмі любіш гуляць на вуліцы, а таксама захапляешся прыродай. Сапраўды так. Вясна і лета – мои любімыя поры года. І ў гэты час на вуліцы ўсё зялёнае і прыгожае. Але я нават не магла падумаць, што гэта звязана. Яшчэ на той, які колер мы выбіраем, можа ўплываць і наш настрой. Вось чаму я не магу зараз вызначыць, што мне больш падабаецца. А самае цікавае, ведаеце што? Ну давай, здзіві нас. Оказывается, по колеру, які больш падабаецца, можна зразумець характар чалавека. Неверагодна. Напрыклад, той, хто выбірае зялёны колер, часцей за ўсё міралюбівы і клапатлівы. А той, хто любіць жоўты колер? Жоўты часцей за ўсё указвае на аптымізм, крэатыўнасць і жаданне адчуваць радасць. Сапраўды, ты быццам бы мяне апісаў. А чырвоны колер? Людзі, якія аддаюць перавагу чырвонаму, часта з'яўляюцца энергічнымі і дынамічнымі. Гэты колер сілы і упэўненасці. А калі мне, акрамя зялёнага, яшчэ некалькі колераў падабаецца? Што гэта значыць? Значыць, ты вельмі цікаўны чалавек, і ў цябе добры характар. А што значыць, калі нядаўна мне падабаўся чырвоны колер, а ўжо зараз жоўты? Што гэта значыць? Мы ўсе расцём, атрымліваем вопыт і новыя эмоцыі. Таму і нашы інтарэсы мяняюцца, як і любімы колер. Ну, гэта ўсё, вядома, цікава, але мы так і не вырашылі, які абруч мне выбраць. Зараз вырашым. А нашы гледачы пакуль паглядзяць цікавы мультфільм. Што гэта ты робіш? Хочаш намаляваць гэта? Лепш мяне намалюй. Кася, ты пачакай хвілінку, я пакуль важнай справай заняты. Цікава. Наш Лесік сапраўды вучоны і зноў нешта вынаходзіць. Навошта мне штосьці вынаходзіць? Гэта ўжо даўно вынайшлі. Хачу толькі паўтарыць у хатніх абставінах. А што гэта за такое вынаходніцтва, пра якое мы не ведаем? Сонечная батарэя, Кася. А як яна працуе? Сонечная батарэя – гэта спецыяльная прылада, якая бярэ святло ад сонца і ператварае яго ў электрычнасць. Ад гэтай электрычнасці могуць працаваць тэлевізары, халадзільнікі, камп'ютары і іншыя прыборы. А навошта штосьці ствараць? Усё вельмі проста. Трэба ўзяць які-небудзь слоік, паставіць на акенца і ўсё. Ён будзе збіраць сонечную энергію. Бачыш, Лесік, я таксама вынаходніца. Сапраўды, калі дзень будзе сонечным, то шмат энергіі збяром. Не ўсё так проста, сябры. Сонечная батарэя складаецца з невялікіх квадратикаў, якія называюцца сонечныя элементы. Яны з'яўляюцца галоўнай часткай батарэі. А як усё гэта працуе? На элементы трапляе сонечнае святло, пасля чаго нашы спецыяльныя квадратики ператвараюць яго ў маленькія часціцы энергіі, якія завуцца электроны. Трэба запомніць, электроны. Менавіта так.
яны пачынаюць рухацца быццам бегаць, а гэта ўжо стварае электрычны ток. І вось яго мы можам ужо выкарыстоўваць для нашых цацак, лямпачак і іншых прылад. Як цікава, але даволі складана. Усё гэта усе нашы гледачы яшчэ паспеюць вывучыць на уроках фізікі ў школе. Пакуль яшчэ тая фізіка пачнецца, а мы ўжо шмат чаго ведаем. Вось яна, сіла добраранка. Цікава, а можна паглядзець, як ты электроны там бегаюць? Шкада, але нельга. Яны такія маленькія, што ты іх нават убачыць не зможаш. А навошта ўвогуле гэтыя сонечныя батарэі ствараюцца? Яны дапамагаюць нам выкарыстоўваць сонечную энергію і тым самым не забруджваць навакольнае асяроддзе, у адрозненне ад некаторых іншых крыніц электрычнасці. Цікава, што сонейка нам прыносіць не толькі радасць, але і энергію. А ведаеце, што таксама прыносіць радасць і энергію? Гэта мультфільм. Вось у гэтым я з табой, Кася, згодны. Батарэю ствару потым, а зараз давайце глядзець мульцік. Кася, ды што ж гэта робіцца? Зараз, пачакай. Ой, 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 ой. Ой, сябры, прабачце, калі ласка, мне просто неабходна выбраць музыку для танцаў. Давай разам выбіраць. Які ў цябе стыль танцаў? У якім сэнсе стыль? Я танцую у сваім стылі, дакладней, як мне хочацца. А што, яшчэ стыль павінен быць? Абавязкова! Стыляў танцаў вялікая колькасць. Напрыклад, балет, народныя танцы, хіп-хоп, мадэрн. Ты пра гэта? Такое я ведаю. Лесік, тут ты не здзівіў. Лесік, а раскажы пра які-небудзь незвычайны стыль танцаў. Мне здаецца, што гэта локінг. Асноўным яго элементам з'яўляюцца рэзкія і запаволеныя рухі, якія ствараюць эфект замарожанасці, каб падкрэсліць рытм і музыку. Ты так цікава расказваеш, што мне ўжо хочацца ісці танцаваць. А яшчэ? Што, Кася, працягвай. Аж на настрой узнімаецца. А, гэта добра. А яшчэ доказаны факт, хто танцуе, той менш хварэе. Тады давайце танцаваць. У мяне ёсць прапанова. Спачатку паглядзім цікавы мульцік, а пасля пойдзем танцаваць. Давайце, прыемнага ўсім прагляду. Чым гэта тут так смачна пахне? Здаецца, Лесік плануе піць каву, але дзецям яе піць не раяць. Я піць каву не планую. Я буду з яе дапамогай маляваць. У нас фарбы скончыліся. Нічога ты не разумееш, Кася. Кава-арт. Гэта спецыяльная тэхніка ў мастацкім свеце. Кава што? Кава-арт. Арыгінальная тэхніка стварэння карцін з дапамогай раствору натуральнай кавы. Яна вельмі падобная на маляванне акварэллю. Патрэбны толькі кава і вада. Нішто сабе! Можна нават фарбы не купляць, а маляваць кавай. Згодны, але колераў тут невялікая колькасць. Карычневы і яго адценні. Але для стварэння цікавых малюнкаў хопіць. А можна штосьці дадаваць у каву і так маляваць? Можна дадаць у каву карыцу. Тады будзе яшчэ і больш прыемны пах. Тады давайце хутчэй маляваць. Усё неабходнае ў нас ёсць. Давайте! А вы, сябры, таксама далучайцеся. Толькі спачатку паглядзім цікавы мульцік. Мы яшчэ трошачкі памалюем і пабяжым на заняткі. Цудоўнага ўсім настрою! Няхай дзень пройдзе цікава і карысна. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Да сустрэчы!